Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Кася, а чого ти не у гуморі? І навіщо ти сюди свої шапки принесла? Неужо не зрозуміла? Я їх приміряла. І як примірка? Щиро кажучи, я не задоволена виником. Чому, Кася? Тому що шапки мені не пасують. Ніякі. Абсолютно. Кася, у тебе ж так много різних шапочок. Неужо не знайшла підходячую? Не знайшла. Любая шапка ховає мої пригожі вушки і цудовну прическу. І що будеш робити, Кася? Як що? Ходить без шапки, відомо. Але надвор'я вже доволі холодне. Це правда, а хутка і увогуле. Зима, морози. Ну і що? Як говорять, пригожость потребує ахвяр. Кася, не думаю, що ти будеш пригоже виглядати, коли відморозиш свої цудовні вушки. До того ж, коли ходити без шапки, можна і увогуле захворіти. Тоді я буду дома сидеть. Ну, придумала. Не подобається? Придумай что-нибудь лепший, разумник. Кася, не чекав від тебе таких несерйозних поводзінів. Навіть морські вожики носять головні убори, а ти капризиш. Вожики у шапочках? Не може гэтага бить. У іх же іголки. І як на іголки шапочки апранать? Легко, Кася. У дикой природе живёлы носять на спине раковинки, листья и водорости. Яны себе упрыгожваюць? Не, Дарына. Вучёныя лічаць, што так вожыкі адчуваюць сябе ў бяспецы. Ёсць яшчэ версія, што арыгінальныя шапачкі робяць малых больш важкімі. А гэта ім на што? Каб шторм не аднёс іх у незнаёмыя мясціны. Таксама шапачкі могуць абараняць вожыкаў ад драпежнікаў і нават ад уздзеяння ультрафіялету. Ого, здорово придумано. Дык што? Вы хочаце сказаць, што мне трэба носіць на галаве водорости? Ці нейкія ракавінкі? Зусім не трэба. Даслухай мяне, калі ласка, Кася. Добра, слухаю. У акварыумах вожыкам няма чаго надзець, і яны сумуюць. Таму людзі прыдумалі, як вырашыць праблему. Вожыкам на 3D-прынтарах друкуюць малюсенькія шапачкі, каб яны маглі спакойна перамяшчацца па дне. Ой, якія миленькие шапочки. Такие розные и так пасуюць вожикам. Бачыш, Кася, малыя носяць іх з задавальненнем і не баяцца змяць іголачкі. Ну, калі нават вожыкі носяць шапочки, значыць, і мне прыйдзецца. Кася, не засмучайся так. Я попрошу маму, і яна звяжа для цябе шапочку, якая будзе вельмі табе пасаваць. Добра, угаварылі, ура! Вось зараз я пазнаю нашу Касю. Усе ў добрым настроі, значыць, можна працягваць праграму. І працягнем мы яе праглядам ранішняга мультфільма. Лесік, уключай. Добра, уключаю. Учора на занятках я паспрачалася з хлопчыкам, што адшукаю жывёлу, пра якую ён ніколі не чуў. Ого, вось гэта задачка. Ну, Лесік жа ўвесь час нас здзіўляе новымі знаёмствамі. Значыць, ты хочаш, каб жывёлу адшукаў я, а ты адразу выйграла спрэчку. Ну, не, так будзе несумленна. Ты проста дапаможаш мне ў пошуках. Дапамагаць гэта па-сяброўску. Так што перадайце мне, калі ласка, камп'ютар. Так. Калі ласка. А зараз скажы мне, разумнік, дзе шукаць вельмі рэдкую жывёлу, пра якую амаль ніхто не ведае? Кася, паспрабуй прачытаць пра жывёльны свет вострава Мадагаскара. А чаму менавіта там трэба шукаць экзатычных жывёл? Таму што на Мадагаскары свая атмасфера. Востраў аддзяліўся ад вялікай зямлі ажно 86 мільёнаў гадоў таму. І звыклыя нам жывёлы не змаглі дабрацца да ўнікальнага кавалачка сушы. А значыць, там з'яўляліся розныя незвычайныя жывёлы. Здорава! Так, я на пошукі. А нам што рабіць? Ну, а вы пакуль мультик паглядзіце. Кася,
Ты адмаўляешся ад мульціка? Ні ў якім разе. Я яго пазней пагляджу. А зараз мне трэба адшукаць незвычайную жывёлу і выйграць спрэчку. Так, усё, не перашкаджайце мне. Уключай мульцік, Лесік. Ну добра, глядзім, сябры. Ну что, Кася, ты отшукала то, что хотела? Так, дакладней таго, каго трэба. Сябры, Кася паспрачалася з хлопчыкам на занятках, што адшукае жывёлу, пра якую ён не чуў. Не хачу хваліцца, але пра гэтую жывёлу, думаю, і ты, Лесік, ніколі не чуў. Зацікавила, Кася. Давай знайом нас хутчэй. А я сумленна адкажу, чуў я пра гэтую жывёлу ці не. Добра, дамовіліся. Знаёмцеся, Фаналука, мадагаскарскі замяняльнік нашых лісак. Ой, які миленький звярок. Фаналука, кажаш? Не, я ніколі пра яе не чуў. Ура! Я выйграла спрэчку. Калі нават ты, разумнік, не чуў, значыць, я сапраўды адшукала вельмі рэдкую жывёлу. Дык раскажы пра яе падрабязней, Кася. З задавальненнем. Фаналука значна менш нашай лісы. У яе кароткія лапкі, доўгая шыя і плямістае адзенне. Гэта для маскіроўкі, так? Менавіта, разумнік. Каб адшукаць маленькую драпежніцу, прыйдзецца памясіць гразь, бо ёй падабаецца вільгаць. Значыць, Фаналука жыве на берагах рэк? А таксама каля балот і ў лясах, дзе часта ідзе дождж. Кася, ты сказала, што Фаналука драпежніца. І на каго ж яна палюе? Як і ліска, наша новая знаёмая ловіць дробных грызуноў, рэптылі і нават насякомых. А вітаміны атрымлівае з садавіны. Разнастайнае меню, нічога не скажаш. Такіх драпежнікаў называюць усёеднымі. Прычым улетку Фаналука сілкуецца за дваіх. За сябе і за хвост. У які адкладаюцца запасы на бяднейшую зіму. Дзіўна. А жыве Фаналука на дрэвах? Не, яна ўладкоўваецца ў расколінах скал, выкарыстоўвае нізкія дуплы і карані дрэў, каб знайсці мястэчка для адпачынку. Уначы актыўнічае, а калі светла, адсыпаецца недзе ў кустах. Малайчынка, Кася, ты такую цікавую і рэдкую жывёлу адшукала. Дзякуй. Так што не ты адзін у нас разумнік, Лесічак. Але Лесік табе падказаў, дзе шукаць. Прызнаю, дапамог. Дзякуй, Лесік. Але ты нас не задзірай, а лепш мульцік уключай. Во, як я умею вершамі гаварыць. Кася цяпер яшчэ ў нас і паэт. А што тут такога? Бяру з цябе прыклад. А ты, Лесік, мульцік уключай, таму што ўсе настроіліся яго глядзець. Добра, уключаю. Ну, чым зоймемся зараз? Будзем развітвацца. Як, ужо? Шкада, Кася, але час нашай праграмы выйшаў. Усім трэба адпраўляцца на заняткі ў садкі і школы. Дакладна, на заняткі. Я ж сёння выйграю спрэчку. Пабеглі хутчэй. Кася, развітацца. Ой, сапраўды, сябры, добраранак заканчваецца, але дзень толькі пачынаецца. Жадаем усім, каб ён прайшоў паспяхова. Карысна. І абавязкова весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку. Не праспіце.